Вітаю, я Аня, і я біолог. Вітаю, а я Яна. І я не. Я хімік. Так, сёння мы да нас у выпуск запрасілі Яну Карслян. Сёння пытанне ў нас незвычайнае, яно міждысцыплінарнае, хімічна-біялагічнае і нават больш хімічнае пытанне. Што такое радыяцыйнае забруджванне і калі Беларусь ад яго пазбавіцца? У нас нядаўна была гадавіна аварыі на Чарнобыльскай АЭС 26 красавіка, і тады шмат пра гэта казалі, успаміналі, і я думаю, што з-за гэтага такое пытанне прыйшло і да нас, таму што, я думаю, кожная сям'я ў Беларусі пра гэта так ці інакш думае. Кожная сям'я, і моя сям'я ў тым ліку пра гэта думала, і праз гэтыя думкі і размовы Яна маленькая вырашыла быць хімікам. Прычым не проста хімікам, а радыяцыйным хімікам. Ага. І даволі так мэтанакіравана пайшла ў гэтую галіну і так з яе не сышла. Я шла на хімію, як вось гэта маё. Ну і калі з такім падыходам ідзе, што вядома, што ў мяне былі добрыя адзнакі па хіміі, і ва ўніверсітэт я пайшла менавіта на радыяцыйную хімію, радыёхімію. То бок я бачу, як гэта чарнобыльская катастрофа паўплывала не толькі негатыўна на жыццё беларусаў маё, а нешта карыснае прынесла, таму што даследаваць праблему гэта карысна. Гэта як бы выклік такі, дзе ты бачыш, што калі ты вырашыш гэта вось усё, грандыёзны прарыў для чалавецтва, калі вось праблема гэта вырашыцца. То бок я на праблему гляджу не што бяда, не трэба да гэтага дакранацца, а што калі ёсць бяда, трэба наадварот туды вось акунуцца і вырашаць, што з ёй рабіць, таму што праблема вялікая і хочацца ад яе пазбавіцца. І я бачу, што рашэнне ёсць асобная навука, ёсць інструменты, як працаваць з гэтай праблемай. Таму чаму б не займацца гэтым? Чаму баяцца таго, што патэнцыйна можа быць вырашана? Вельмі слушны падыход. Ну і раскажы тады, Яна, пра свой шлях, вось як склалася тваё жыццё ці складваецца як хіміка? Выдатна складваецца. Прафесійна расту. Я скончыла універсітэт хімічны факультэт БДУ. Нават з 4-го курса я працавала у IT-кампаніі хімічнай. Я даследавала там праграмы, там як расшыфроўваць ЯМР-спектры, мас-спектры, багі, якія мне дасылалі навукоўцы. Я іх апісвала і як бы была перакладчыкам паміж навукоўцам і праграмістам. Прабач, што перарываю, мас-спектры і ЕМР-спектры. ЯМР і мас-спектр гэта як бы масіў дадзеных, лічбачкі, якія ў пэўнай камбінацыі яны унікальныя для кожнага рэчыва. Як адбітак пальцаў. Вось адбітак пальцаў гэта як бы малюначак, які кажа, што гэта чалавек. Вось пэўны набор лічбачак, які ты можаш атрымаць, засунуўшы нейкае рэчыва ў прыбор, вось гэты набор лічбачак, ты на яго паглядзіш, вось ён выглядае як малюначак, нейкі графік. І ты па гэтаму графіку можаш сказаць, якое гэта рэчыва. І расшыфроўваць вось гэтыя формы, графікі дапамагае пэўная праграма, таму што чалавек, не можа гэта ўсё захаваць у галаве. І вось гэтыя праграмы, яны маюць там памылкі, навукоўцы дасылаюць, скардзяцца там праграмістам. І вось я была чалавекам, які перакладаў вось, на што гэты навуковец скардзіцца, каб праграміст зразумеў, што трэба памяняць у гэтых лічбачках, у гэтых малюначках. Я нават зайздросціла тым навукоўцам, якія дасылалі мне пра свае праблемы. Думала, мне б вашыя праблемы. Я тут сижу і проста вам вашыя праблемы перакладаю. І гэта паўплывала на тое, што я ўсё ж такі вырашыла, што не, я хачу быць тым навукоўцам, які дасылае праблемы вось такім тэсціроўшчыкам. Таго боку. Так, пайшла ў магістратуру, у акадэмію навук. Я пайшла на новую спецыяльнасць, не на радыяцыйную хімію, якой я займалася, а на палімерныя мембраны. Чаму? Як вось рабіць вось гэтыя. Шчыра кажучы, таму што гэта тое, куды мяне ўзялі. І там, дзе мне спадабаўся калектыў. Я пайшла ў акадэмію навук, проста нікога там не ведаючы, патэлефанавала, сказала, я такая, хачу займацца навукай у любой галіне хіміі. Я гатова вучыцца. Сама я радыёхімік. І вось у адным інстытуце мяне паклікалі да дырэктара самого інстытута, і я бачу, што чалавек такі цікавіцца сваёй навукай, хоча нешта прасоўваць у галіне навукі. І давайте вось, заставайцеся, будзеце малодшым навуковым супрацоўнікам. І там я скончыла магістратуру,
Але падчас магістратуры я ўжо падавалася на аспірантуру ў ЗША. І ўрэшце рэшт у сярэдзіне магістратуры я даведалася, што мяне прымаюць у аспірантуру ў Арэгонскім дзяржаўным універсітэце. Як гэта здарылася, што я ўвогуле атрымала запрашэнне на вучобу бескаштоўную ў ЗША. Любы чалавек з любога кутку зямлі можа зайсці на сайт універсітэта, амерыканскага ці не амерыканскага, і праглядзець умовы падачы ў гэты універсітэт. Праблема ў тым, што універсітэтаў да халеры, і трэба быць вельмі вар'ятам, каб заходзіць на кожны сайт, правяраць умовы, якія тэсты трэба здаць, якія балы па тэстах трэба атрымаць, колькі каштуе сам працэс падачы. То бок вось гэта пасля там нейкага універсітэта, там 10-20, ты пачынаеш разумець тэндэнцыі. Ага, агулам трэба здаць моўны тэст, там TOEFL, IELTS, яшчэ нейкі. І трэба здаць такі тэст, які для аспірантуры. Адмысловы тэст для аспірантуры, ён накіраваны на ацэнку твайго крытычнага мыслення, тваіх матэматычных базавых здольнасцей, ведання нейкай тэрміналогіі, агульнанавуковай. І трэба яшчэ напісаць вось заяўку ў гэты універсітэт, там, матывацыйны ліст, чаму ты хочаш у гэты універсітэт, зайсці, з якім прафесарам ты хочаш працаваць. Ну вось гэтую ўсю працу я яе прарабіла і як бы падалася ва універсітэт гэты, знайшла таксама праграму, якая можа аплаціць здачу тэстаў. Яны зацікаўлены ў тым, каб разумныя студэнты вучыліся ў іх, атрымлівалі досвед і потым вярталіся ў сваю краіну. Працуюць гэтыя праграмы зараз? Так, і дагэтуль падтрымліваецца. Такое ёсць і там у Нямецчыне як паступаць. Гэта адбываецца як бы нармалёва, што людзі атрымліваюць досвед у розных краінах і абменьваюцца ведамі. Проста пашукай, якая канкрэтна праграма падыходзіць для цябе і ці гатовы ты працаваць, вось, каб атрымаць вынік з гэтага. Досвед вельмі цікавы і думка пра вяртанне насамрэч, каб людзі тут не падумалі, што мы агітуем. Нават зараз далёка не ва ўсіх ёсць мара з'ехаць. Я не хацела любым коштам з'ехаць з Беларусі. Мая мэта была атрымаць досвед у іншай краіне, каб я аб'ектыўна бачыла адрозненне і ўзяць лепшае з абодвух бакоў. Для аб'ектыўнай ацэнкі, што лепшае, трэба бачыць, што ёсць у іх, у нас. На свае вочы, уласна. Так. Ну і што адбылося далей? Паступіла ў ЗША на аспірантуру, адвучылася. Прайшлі мае 4 гады. Адвучылася, і у мяне нарадзілася дзіця. Я выйшла замуж яшчэ падчас гэтага. Засталося пытанне, як вяртацца ў Беларусь. То бок я скончыла акурат летам 2020 года, як бы вяртацца было даволі цяжка. І яшчэ вось з улікам сямейнай сітуацыі. І я працягнула постдоктарскую адукацыю. Гэта такая адукацыя пасля аспірантуры, калі ты атрымліваеш практычны досвед у сваёй галіне. Ва універсітэце або ў навуковым нейкім інстытуце. І яшчэ 3 гады я працавала пасля аспірантуры вось такім постдокам у даследчым інстытуце. Дарэчы, інстытут гэта вельмі вядомы, Арэгонская нацыянальная лабараторыя. Там падчас Другой сусветнай вайны распрацоўвалася ядерная зброя часткам манхэттэнскага праекту. Вось зараз гэты фільм «Оппенгеймер», які такі папулярны, таксама ж гэта ж пра манхэттэнскі праект. Вельмі важны цэнтр, дзе займаліся радыёхіміяй. Я гэта кажу не каб выхваліцца, я гэта кажу, каб школьнікі, якія глядзяць, зразумелі, што ўсё вось тое, што яны глядзяць гістарычнае, і недасягальнае, яно вельмі дасягальнае. Яно настолькі дасягальнае, што часам мне становіцца жахліва, што кожны можа. І аддзяляе гэтага кожнага ад таго, хто трапляе там у гэтую галіну, не талент, а проста напорыстасць, праца і навучанне вось у тым, што ты вырашыў. Я хачу вось быць, працаваць у гэтай галіне. І ты працуеш год, другі, трэці, чацвёрты, і тады ўсё як бы будзе і дасягнецца ўсё самае такое складанае і, здаецца, недасягальным. Хачу вось сказаць, што далей вось пасля вось гэтага постдока я скончыла, і я перайшла з гэтага навуковага інстытута ў стартап-кампанію. Мне хацелася паглядзець, як працуе стартап, таму што стартап гэта невялікая колькасць людзей, дзе ўсе аб'яднаны мэтай. Мне хацелася папрацаваць у гэтай вельмі мэтанакіраванай кампаніі вось з энтузіязмам.
Таму што мне не хапала, напрыклад, у такой стабільнай інстытуцыі вось гэтага азарта, маладосці і вось такіх вачэй, якія гараць праектам. Яны займаюцца радыёфармпрэпаратамі. Гэта калі вось радыеактыўнае рэчыва спалучаецца з нейкім лекам, і гэтае радыеактыўнае рэчыва ўнутры цела, яно апраменьвае і забівае ракавыя клеткі, напрыклад. Вось мэтанакіравана. Або другі варыянт, яно не забівае ракавыя клеткі, але дзякуючы выпраменьванню радыяцыі мы можам паставіць чалавека ў пэўны апарат і пабачыць мапу органаў. Это дадатковы спосаб дыягностыкі. Калі мы ўнутр арганізма засоўваем нейкую невялікую колькасць радыеактыўнага рэчыва і яно выпраменьвае святло, ты як бы рэнтген ізнутры і дапамагае як бы дыягнаставаць той жа самы рак. Ну што, пагаварылі пра тваё жыццё, пра тое, як змяняецца твой шлях у навуцы, і пры гэтым ты застаешся ўсё яшчэ радыяхімікам, як і вырашыла ў самым пачатку, і што гэта цікава, і што радыяцыя гэта не толькі пра дрэннае, а шмат пра што добрае, варта проста умець ёй карыстацца. Давай паговорым цяпер пра галоўнае пытанне, што ў нас з Беларусю? Што такое гэта радыеактыўнае забруджванне, што такое изотопы, і ці ёсць магчымасць у Беларусі і калі пазбавіцца ад гэтых изотопаў, якія ў нас зараз ёсць на нашай тэрыторыі? Пачну з таго, што такое радыяцыя. Радыяцыя гэта супер шырокі тэрмін. І тое, што мы бачым святло, гэта радыяцыя, і тое, што мы атрымоўваем дозу падчас рэнтгена, гэта таксама радыяцыя. І шмат варыянтаў радыяцыі. Але радыяцыя гэта выдзяленне энергіі падчас распаду ядра атама. Не ведаю, расказваць, што такое атам і што такое ядро ці не? Ну, я думаю, што ўсе больш-менш ведаюць, што у нас ёсць рэчывы, яны складаюцца з малекул ці з іонаў, а тыя малекулы, яны складаюцца з атамаў. Вось. А атам, ён мае такую структуру, у яго ёсць ядро, і яно зараджанае пазітыўна, то бок мае плюс зарад. І ёсць электроны, якія зараджаныя негатыўна. Ну вось, значыць, калі мы набліжаемся да матэрыі, ўсё бліжэй і бліжэй прыглядаемся, і вось мы, значыць, спачатку можам бачыць малекулы, потым, калі яшчэ бліжэй пабачым атамы, і вось калі паглядзім у гэты атам, бачым вось гэтае ядро. І як гэта ядро распадаецца, выдзяляецца энергія. І гэта абсалютна натуральны працэс, таму што ядра, не ўсе яны стабільныя, і ва ўсіх рэчывах, якія нас асяроджваюць, ёсць атамы розных элементаў. То бок атамы, у якіх колькасць пратонаў і нейтронаў розная, і некаторыя з іх нестабільныя. Яны проста распадаюцца рэгулярна і выдзяляюць энергію. Натуральны працэс, але калі шмат у адным месцы сабралося атамаў, якія нестабільныя, радыеактыўныя, яны выдзяляюць занадта шмат энергіі, і гэта тое, што шкодна для арганізма, і гэта тое, што завецца забруджваннем. Напрыклад, ёсць пэўныя атамы ў ядзерным паліве, яны вельмі кепска распаўсюджваюцца ў прыродзе. А ёсць тыя, якія лёгка распаўсюджваюцца ў прыродзе. Напрыклад, вось крыптон 85 у паліве. Гэта газ, ён інертны, ён амаль ні з чым не рэагуе, а калі ён ні з чым не рэагуе, гэта значыць, што ён распаўсюджваецца па ўсім паветры, без зачэпкі за пэўныя месцы, не назапашваецца ў адным месцы. Гэта значыць, што няма вялікай праблемы, калі ён вылеціць, і гэта нават тое, што дазваляецца, каб ён вылятаў падчас перапрацоўкі радыеактыўнага смецця. Проста таму, што ён не назапасіцца. Уся планета Зямля атрымае гэту дозу, і яно распаўсюдзіцца, і нікому кепска не будзе ад гэтага изотопа. А тут мы не дамудрылі. Каб лягчэй было зразумець, аб чым далей пойдзе гаворка, мы вырашылі распавесці пра тое, што такое изотоп. Мы ўжо казалі, што ўсе хімічныя рэчывы складаюцца з малекул ці іёнаў. Возьмем, да прыкладу, ваду. Шмат хто ведае, што формула вады H2O. Гэта значыць, што адна малекула вады складаецца з двух хімічных элементаў. H, то бок вадароду, і O, то бок кіслароду. Атамаў вадароду 2, таму H2, і кіслароду 1. Найменшая часцінка хімічнага элементу – гэта атам. Атам складаецца з ядра, у ім ёсць пратоны і нейтроны. І электроннага воблака. Пратонаў у атамах хімічнага элементу заўсёды столькі ж, колькі электронаў у воблаке.
Той ж самы вадарод мае ў ядры 1 протон, а ў электронным воблаке 1 электрон. У простага вадарода у ядры няма нейтронаў, але у прыродзе вадарод бывае просты, а бывае цяжкі. У цяжкога бывае 1 ці нават 2 нейтроны. Але пры гэтым хімічныя якасці атамаў не змяняюцца. А вось фізічныя якасці, такія як маса, яны адрозніваюцца. Такія варыянты атамаў аднаго і таго ж хімічнага элементу з рознай масай называюцца ізатопы. Яны могуць быць стабільныя, а могуць быць нестабільныя. І нестабільныя гэта ізатопы, у якіх ядра складзеныя такім чынам, што ім некамфортна існаваць з такім складам. І яны імкнуцца нешта з сябе выкінуць і стаць лягчэй. Такі выкід часцінак ядзер суправаджаецца выкідам энергіі. І такія ізатопы называюцца радыеактыўныя. А цяпер вяртаемся да размовы з Янай. А вось ёсць, напрыклад, ізатопы кшталту там цэзій-137. Это ізатоп таксама нестабільны, у яго вось камбінацыя протонаў і нейтронаў у ядре такая, што яны не любяць быць разам. І калі яны распадаюцца, выдзяляецца энергія, і яны назапашваюцца, напрыклад, у глебе, як бы цяжка мігруюць. Відавочна, што ў глебе цяжэй адбываецца рух ізатопу ў параўнанні з газам, напрыклад, з паветрам. Праз гэтую складанасці міграцыі ў глебе атрымліваецца праблема, што у нас ёсць крыніца энергіі, вельмі моцная, якая пастаянна выпрацоўвае энергію. І мы нічога за гэтым зрабіць не можам, апроч як пачакаць, пакуль яно ўсё распадзецца, або проста сабраць гэту глебу і схаваць кудысьці. Ага. Ну вось у нас ёсць Беларусь пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Вось у нас ёсць забруджаная глеба. І то бок што адзіным варыянтам было б яе проста вывесці? Колькі гадоў трэба чакаць, каб яна перастала быць шкоднай? Варыянт першы сабраць глебу, варыянт другі пачакаць, пакуль яно само распадзецца. Сабраць глебу. Яно, канешне, даволі павольна мігруе, гэтыя ізатопы, але ўсё ж такі мігруе. І цяжка сабраць ўсё, таму што яно занадта шмат забруджана. І у дадатак да гэтага не так і шмат трэба гэтых ізатопаў, каб стварыць дозу, колькасць энергіі, якая будзе шкодная для чалавека. Просто занадта шмат. Прыбіраць глебы варыянт немагчымы. Таму варыянт другі чакаць, пакуль яно ўсё распадзецца само. З гэтым таксама праблемка, таму што гэта не проста адзін нейкі ізатоп, гэта вялікая разнастайнасць ізатопаў, якія распадаюцца з рознай хуткасцю. Некаторыя распадаюцца з перыядам паўраспада там 30 гадоў, а другія распадаюцца з перыядам паўраспада там 100 гадоў, 1000 гадоў. Яна, гэтая радыяцыя, будзе тады ўжо на ўзроўні нармалёвым для чалавека, калі пройдзе прыкладна там 10 перыядаў паўраспаду. То бок ты можаш... Раскажы, што такое перыяд паўраспада. Перыяд паўраспада гэта калі вось мы ўзялі, напрыклад, вядро гэтых ізатопаў, уяўляем, гэта фантазія такая. І палова з іх распадзецца праз пэўны перыяд, праз там 30 гадоў. А іншая палова не распадзецца. І ён такі працэс статыстычны, то бок ён не тое, што вось кожны атам праз пэўны час распаўся. Не, некаторыя атамы распаліся праз гэты час, некаторыя трошкі пад розны час. Але агулам, калі мы глядзім на вось гэтыя ізатопы, яны распадаюцца так, што палова з іх распадзецца праз гэты перыяд часу. То бок, калі мы кажам, што перыяд паўраспада 1000 гадоў, гэта значыць, вось у нас ёсць вядро ізатопаў, праз 1000 гадоў палова гэтага вядра паўраспадзецца, і што за іх утворыцца? Нешта іншае. А гэта нешта іншае таксама шкоднае і таксама распадаецца? Хутчэй за ўсё так. Так, гэта і праблема. Таму што, на жаль, такая вось ёсць рэакцыі, па якіх яны распадаюцца, і часцей за ўсё гэта таксама радыеактыўнае нешта. І там таксама ёсць перыяд паўраспада, гэта ўжо іншыя ізатопы, і нам трэба дачакацца шмат такіх перыядаў, пакуль ізатопы не стануць звычайным элементам хімічным, які ўжо не хоча распадацца. І давай на, можа, нейкім прыкладзе больш канкрэтным, з нейкім больш канкрэтным рэчывам, вось як яно распадаецца, чтобы гэта неяк было. Давай спачатку вось пра цэзій-137. Вось ён акурат такі прыклад, калі распадаецца гэтае вядро
цезія 37-го. Ну, Замест ядра уяўляем вядро. так. Вядро ядзер. Так. Праз 30 гадоў палова гэтага вядра будзе нерадыактыўная, таму што цэзій, О, калі распадаецца, ён ператвараецца ў барый 137. А барый 137, шчасце для нас, ён не радыактыўны, ён стабільны, ён яму нармалёва быць са сваімі там пратонамі і нейтронамі. Але гэта просто адзін ізатоп з сотен, і якія гэта толькі палова вядра. Гэта ўсё яшчэ палова вядра. Каб дасягнуць колькасці гэтага вядра з ізатопамі такога, каб яно было не шкоднае нам, трэба, каб прайшло 10 перыядаў гэтых, то бок 300 гадоў. Праз 300 гадоў адзін гэта ізатоп будзе на ўзроўні, калі ён нам не шкодны. І шчасце для нас, што гэта ізатоп, які распадаецца ў нешта стабільнае. Таму што калі мы возьмем, напрыклад, плутоній 238, ён распадзе ў уран 234, а ён нестабільны. Больш за тое, у урана 234 перыяд паўраспада 246 тысяч гадоў. То бок, мы ж спачатку чакаем, калі распадзецца палова вядра плутонія 238, у яго перыяд паўраспада 90 гадоў, палова вядра плутонія 238 стане паловай вядра плутонія 238 і паловай вядра іншага радыактыўнага элемента, урана 234, які ўвогуле не дачакаешся, калі палова яго распадзецца. Плутоній 238, на жаль, вельмі вялікая частка ядзернага паліва, якое трапіла ў асяроддзе. Калі глядзець... Там не толькі вось гэты цэзій, які мы ўсе ведаем, трапіў. Там трапіла шмат, сумесь, так? Я з гэтым працую, вось гэтыя Excel-табліцы, колькі ізатопаў, колькі іх будзе праз 30 гадоў, праз 10 гадоў. Вось гэта ўсё даволі такая інфармацыя, якая дасягальна для кожнага. Сотні ізатопаў, з сотнямі ізатопамі новымі утворацца праз там 10 гадоў, 20 гадоў, 30. І гэта бясконцы працэс. Таму што перыяды паўраспада нават у самым шчаслівым выпадку, яны, ну, скажам, там 30 гадоў. Гэта лічыцца сярэдняй жывучасці ізатоп. Вось гэта 37 цэзій. А ёсць кароткажывучыя. З імі ўсё нармалёва. Яны распаліся, нічога пасля сябе не пакінулі, але ёсць вось гэтыя доўгажывучыя. За перыядамі паўраспаду больш за 90 гадоў, а гэта значыць, нам трэба 900 гадоў, каб дачакацца, калі яны распадуцца да нечага стабільнага. Гэту ўсю карціну, калі ўяўляеш, няма варыянта, што мы дачакаемся, калі яно будзе нерадыактыўнае. Мы можам дачакацца, калі яно распаўсюдзіцца па зямлі так, што не будзе собрана шмат радыяцыі ў адном месцы. Гэта як бы не супер добры варыянт, таму што яно ўсё яшчэ будзе прысутнічаць, але прынамсі не ў адным месцы, а распаўсюдзіцца праз міграцыю, праз расліны, праз жывёл, праз увесь гэты ланцуг харчавання. І гэта працэс насамрэч падаецца цяжкі, доўгі, гэта ж пакуль там жывёла з'есці, памрэ, прыляціць кудысьці, але гэта хутчэй, чым распад вось гэтых радыактыўных элементаў саміх па сабе. Мой як бы разлік або супертэхналогіі, якія дазволяць перапрацаваць усю гэту глебу. Вось як перапрацоўваецца ядзернае паліва, напрыклад, там сотні тонн перапрацоўваюцца. Вось ёсць тэхналогія перапрацоўкі ядзернага смецця. Шмат у якіх краінах. Яны перапрацоўваюць тонны вось гэтага ядзернага паліва. Магчыма, у будучыні нехта пачне перапрацоўваць гэтую глебу. Гэта ўжо на ўзроўні фантазіяў, але нават гэты ўзровень фантазіі гэта больш рэалістычна, чым сказаць, што ну ўсё ўжо распалася, і можна пераязджаць, ўсё распалася. В сэнсе распалася, калі ў нас ёсць канкрэтныя дадзеныя, што яно не можа распацца хутчэй, у нас ёсць такія ізатопы, іх шмат, і яны яшчэ не паспелі міграваць нікуды далёка. Тады такое пытанне. А вось гэтыя ізатопы, у іх жа шкода розная, вось можа ёсць нейкія радыактыўныя, але не такія шкодныя ізатопы. Так. Гэта таксама добрае пытанне. Ёсць розныя тыпы радыяцыі, якую выпраменьваюць ізатопы, калі яны распадаюцца. Ёсць гама-радыяцыя, ёсць спектр гэтай энергіі гамма, якая больш высокай энергіі, менш высокай энергіі. Калі шмат энергіі выдзяляецца гамма, гэта больш шкодна, чым калі менш выдзяляецца. Але ёсць, напрыклад, яшчэ альфа і бета тыпы радыяцыі. Бета-радыяцыя гэта электроны, таксама з рознай энергіяй. Яны могуць быць больш энергетычныя, менш энергетычныя. Гэта бета-распад. Вось, напрыклад, як цэзій 137. Там выдзяляецца новае ядро, бары 137 стабільны, і гэта бета-часцінка. Бета-часцінка, яна
нават калі яна вельмі радыактыўная, энергічная, яна ўсё роўна не можа прайсці праз матэрыял дужа глыбока. Напрыклад, калі гэты цэзій глыбока ў зямлі, ён не надта там выдзеліцца на паверхню, таму што проста яго ён даволі такі вялікі электрон, так, у параўнанні з гама-энергіяй, якая не мае масы. І ёсць яшчэ трэці тып энергіі альфа-энергія. Это частинка гелія. Гелій, вядома, больше, чым электрон, і таму ён увогуле там праз аркушак паперы не пройдзе, і ўсё цудоўна, калі ён глыбока ў глебе. Але яго шкода, калі ён трапіць у арганізм, нашмат больше, чым, напрыклад, ад гама. Таму што ён хоць і затрымліваецца вельмі невялікім пластом матэрыялу, але гэта альфа, у яе іншая шкода. Калі ты вып'еш вады з вось гэтым ізатопам, які мае альфа-тып выпраменьвання, гэта будзе нашмат больш шкодна, чым ад таго ж гамма. Запамінаем тое, што гамма-радыяцыя гэта шкодна, але калі альфа-радыяцыя трапіць у арганізм, гэта яшчэ больш шкодна. Клас. Вельмі пазітыўна. Слухай, што тады рабіць нам? Ёсць 3 варыянты ў радыяцыйнай навуцы, што рабіць з радыяцыяй. Час, заслона, абарона механічная, фізічная і дыстанцыя. Калі мы гэта пераносім на што рабіць з забруджваннем, з часам мы нічога не можам парабіць, акрамя таго, каб менш часу бавіць каля гэтых забруджаных тэрыторый. Другі варыянт – дыстанцыя. Максімальна магчыма, наколькі далёка жыць ад гэтых забруджванняў. І вырошчваць нешта, і ўсё астатняе. І трэцяя – заслона, фізічная абарона. Ну, тут як бы немагчыма, таму што гэта частка нашага асяроддзя. Пабудаваць, не ведаю, нейкую мяжу вакол гэтых забруджаных тэрыторый. Это больш мера, якую можна прыняць, калі ты працуеш радыактыўнымі матэрыяламі. Ты вось паміж сабой і радыактыўным матэрыялам паставіў заслону, і вось яно так працуе. Так, зразумела. І цяпер апошняе пытанне. Мы ўсё ж такі жывем у Беларусі і збіраемся жыць далей. Як нам абіраць месцы ці расліны, якія мы спажываем, больш шкодныя і менш шкодныя? Як зразумець? Рабіць дазіметрыю, калі гэта нешта прыходзіць з рэгіёнаў блізкіх да забруджаных. Што такое дазіметрыя? Дазіметрыя – гэта такія прыборы, якія мераюць, колькі выпраменьвае радыяцыі, энергіі. Там ягады, гародніна, мяса. Вось я, як чалавек з Гомеля, я ведаю, што там на рынках ёсць месцы, дзе робяць дазіметрыю. Ты купіў бабулькі там буякі, ідзі памерай іх. Хаця насамрэч гэта абавязак і бабулі прадаваць толькі тое. То бок рабіць дазіметрыю. А можна набыць дазіметр? Гэта не як электрашокер, гэта дазволена набываць дадому? Так, абсалютна. Ёсць нават гадзіннікі, ёсць розныя тыпы дазіметраў для альфа-дазіметрыі, бета-дазіметрыі, для розных дыяпазонаў энергіі. То бок гэта даволі складаная тэма, ты не можаш купіць такі адзін дазіметр і ўсё ён памерыць. На жаль, такога няма. А, напрыклад, вось гародніну набываць. Ты можаш неяк параіць, які менавіта дазіметр мне трэба? Я не падтрымліваю як бы персанальную дазіметрыю, таму што я ведаю, што гэта патрабуецца ведаў. Вельмі лёгка інтэрпрэтаваць не так, вельмі лёгка сам працэс памеркі зрабіць неслушным. Гэта патрабуе ведаў. Ну, гэта асобная галіна навукі дазіметрыя. Health Radiation Physics. Гэта вось асобная галіна, на якую людзі вучацца. Вельмі шмат можна пабачыць там у інтэрнэце, калі яны там штосьці мераюць, неправільна мераюць і высновы робяць неправільныя. Таму што мы можам давяраць тым, хто робіць дазіметрыю дзяржаве. І тут мы вяртаемся да пытання, чаму важна мець дзяржаву, дзе давер паміж народам і уладай. Таму што ёсць моманты, калі ты не можаш самастойна ўсё рабіць. І табе трэба мець давер да таго, хто гэта будзе рабіць. Хачу сказаць, што ёсць, дарэчы, вось пра дазіметрыю. Полімастер – адна з самых такіх буйных кампаній, якая стварае дазіметры, вядомая ва ўсім сусвеце. Кіраўніца гэтай кампаніі беларуска, жанчына. Нічога сабе. Гэта вельмі выбітны прыклад для жанчын. А як яе завуць? Мы паглядзелі. Яе завуць Людміла Антонаўская. І давай, вось глядзі, у выпусках звычайна мы робім мараль. Якая думка асноўная, якую ты хочаш данесці праз гэты выпуск, ці якая прыйшла табе падчас аповеду? Асноўная думка, мараль гэтага выпуска – гэта тое, што радыяцыю не трэба баяцца,
трэба думаць, як яе выкарыстоўваць. Таму што радыяцыя гэта натуральная частка прыроды, так же как цяпло, вада, іншыя рэсурсы. Мы не можам проста адмовіцца ад гэтага. Мы не можам баяцца такога важнага рэсурса. Трэба вучыцца, трэба больш навукоўцаў, Так. каб гэтым займацца і каб гэтым навукоўцам давяралі людзі і дзяржава. Дзякуй вялікі, Яна. Я вельмі радая, што ты паўдзельнічала ў нас у выпуску. Нарэшце я бачыла твае відэа, яны былі на меней сур'ёзныя, скажам, балючыя тэмы, але я вельмі натхнілася. Ну, я спадзяюся, што мы яшчэ сустрэнемся. Дзякуй тады. Ну і да пабачэння. Да пабачэння.